Педагогі суправаджаюць дзяцей і пільна сочаць за імі. У спецыяльным табелі адзначаюць прысутнасць кожнага на працоўным месцы. Кажуць, што парушэнняў з боку цяжкіх падлеткаў, якіх называюць супрацоўнікі міліцыі, за час працы не было. Опыт долголетний показывает, что ребята работают активно, хотят работать. Те, которые работали 1 год, просятся на следующий. Все относятся добросовестно, серьезно к труду. Гэтыя падлеткі нічым не адрозніваюцца ад іншых дзяцей. Ініцыятыву працаваць яны праявілі самі. Гавораць, што ім тут нават цікава. Падлеткі ачышчаюць дарожкі ад сухога лісця, збіраюць смецце. Педагогі адзначаюць, у час працы усе дзеці добра ладзяць, сябруюць, не дзеляцца на добрых і кепскіх. Устроился сюда на работу, чтобы заработать денег. Работа здесь хорошая, нетрудная. Я устроился от милиции сюда. Тоже нравится все. Работа, не сильно мы устаем. Сам решил, потому что постоянно мама за меня платила, все делала. Хочу я платить. Цяжкія падлеткі пад кантролем і ў супрацоўнікаў міліцыі. Яны дапамагаюць ім і з працаўладкаваннем, і з арганізацыяй вольнага часу, розных турніраў і конкурсаў. І гэта дае станоўчы вынік. У апошні час колькасць злачынстваў сярод падлеткаў в области паменшылася на 22%. Общее их число составляет 105 преступлений. Для Брестской области, скажем так, это можно смело заявлять, что это рекордные показатели. Супрацоўнікі інспекцыі па справах непаўналетніх упэўнены, чым больш вольны час падлеткаў будзе заняты карыснай справай, тым больш надзей на станоўчыя перамены ў іх жыцці. Ганна Буйкевіч, Кацярына Разановіч, Уладзімір Казакоў, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».